так, я продюсер кинокомпании Metro Goldwyn Mayer. Тут материться можно? Белорусский вайб, мое шоу. Всем привет, с вами Тин Пресс, меня зовут Артур. А я Милана. И сегодня мы поговорим о том, кто такой продюсер и какую роль он играет в том, что мы узнаем о новых артистах, исполнителях и художниках. И именно поэтому сейчас мы идем на встречу с арт-продюсером Олесем Чеховским. Привет, Я Аня. Милана. Я Артур. Я Олесь. Мы вообще тебя представили как продюсера, а так ли это на самом деле? Слухайте, ну, давайте так. Мы ж с вами з Беларусі. Давайте, па-першае, будзем па-беларуску, бо беларуская мова – гэта сэксі. Згодны? Так. All right. Па-другое, глядзіце, мне вельмі падабаецца такі тэрмін італьянскага паходжання, ён гучыць як імпрэсаріо. Такой вельмі олдскульны, нават уже самі італьянцы яго не выкарыстоўваюць, але ён мне вельмі падабаецца, і ён акурат у сябе ўключае, што гэта менеджер творчых праектаў па сутнасці, то бок гэта можа быць прадюсер, гэта можа быць артыстычны агент і гэтак далей. То бок я люблю казаць, што я імпрэсарыо, але так, я прадюсер музычных, медыйных і фільмовых праектаў. Для меня продюсер — это такая нераскрытая профессия, потому что вы часцяком застаецеся за кадрам, але выполняеце одну з галоўных прац у гэтай сістэме. Што такое продюсер, што вы укладаеце ў гэтае слово, паняцце? Ну, гэта добрае пытанне, таму што, у прынцыпе, продюсер перекладаецца как просто вытворца, да, то есть я штосьці ствараю. Я, конечно, не хотел бы себя обожествлять, творец такой, да, ну, то есть, ну реально, по сутнасці, у сучасных абставінах, у маім кантэксце, гэта фасілітацыя, гэта аб'ядноўванне людзей в каманду дзеля стварэння нейкага, у маім выпадку гэта арт музычны ці медыапрадукт. Ёсць нейкая ідэя у кагосьці, у мяне, у кагосьці з маіх паплечнікаў, з артыстаў. Мы спачатку маленькім складам гэта разганяем, і потым збіраем уже каманду, якая стварае гэта. Мы зараз знаходзімся ля самай буйной сцэны ў Вільні, магчыма, у Літве. Напрыклад, у мяне ёсць сяброўка Іра, якая робіць музыку. Што трэба рабіць маёй сяброўкі? Якія крокі яна павінна зрабіць, каб сабраць усю гэтую арэну? Ну что, значит, первое, треба стварыць продукт, запустить его, протестировать на сябрах, на близких, зрабіць какую-то вечарыну с гэтым, и потым яно вельмі часто выстреливает там, где ты, как бы, может, и не думаешь, что оно выстрелит. Да? То есть раней, конечно, рулили вот у музыцы, рулили лейблы, а сёння ты сам себе лейбл. И в этом прикол, далеко ходить не треба, глядите, песня Абсента, там, «Можно я с тобой». Ну, как бы, я упевнений, что чувак просто думать не думал, что она взлетит. Но она взлетела. Давайте возьмем приклад белорусского гурта «Молчат дома». Напрыклад. Не было, па сутнасці, лейблов, просто пацаны в нейкі момант трапілі в правільны інфармацыйны стрім, і всем пачаў жорстка заходить этот постпанк. Яны збіраюць агромныя там арены в Штатах, і пераехалі туды жыць, все класна. І, ну, ёсць, дарэчы, падобны гурт Нюрнберг беларускі, але таксама постпанк, але ў адрозненне ад «Молчат дома» спяваюць па-беларуску. Дык вось, с лічбавымі пляцоўкамі, плюс есть какие-то тренды в целом в музычной культуре, ты можешь потрапить в какой-то стрим. Есть еще такой третий стрим, цікавый, назовем его «Еўрабачанне». Что робишь, значит, калі дзяўчына, то отрощиваешь бороду,
А калі мужчына, то называешь себе gender neutral, абранаешь спадніцу і едешь спевать на Евробаченні. Ну, короче, это все как бы просто я так по-доброму стебусь, але в целом ёсць тренды агульнаграмадскія і ёсць тренды, там, не знаю, музычныя, і ты, калі хочаш, ну, трэба какой-то как-то выделиться, да, какой-то скандальчик, там, что-то яшчэ. И бах, и тут вот в Вінгіс-парке заиграешь нейкі концерт. Але шчыра кажучы, конечно, для беларускай артысткі заграць тут, ну, гэта дастаткова складана, потому что, ну, я думаю, что даже Лявон Вольскі тут бы не сабраў, бо трэба разумець лакальны кантэкст. Ёсць яшчэ некалькі ўзроўняў, што ёсць лакальны кантэкст і ёсць глобальны кантэкст. Нават у «Молчат дома» у іх ёсць глобальны кантэкст, безумоўна, але в Китае у іх не такія велічэзныя арэны, як в Штатах. Хотя в Китае дофигища людей, ну, как бы жыве, да? Вот и вся розница. Я не памятаю ці, хто выступаў з літоўскіх гуртоў, но самыя знакамітыя апошнія канцэрты, пра якія я ведаю, это Imagine Dragons тут былі, Måneskin і Рамштайн. Вот. Ну і, конечно, гэта вот артысты, якія ўжо ў любым горадзе збяруць арэну. Але гэта такой доўгі, няпросты шлях. Я думаю, што «Молчат дома» тэоретычна маглі выдаць. Поэтому гэта праца, творчая плюс около, каля творчая, там, з рознымі профессионалами з твоей сферы и каля твоей сферы. И плюс, ну, конечно, нейкая удача. А якую музыку вы слухаете? Ой, Гэта складана. Я рэп американский. Рэп? А Turtle? Украинский метал. А иногда постпанк, но редко, и в основном украинский, белорусский. То есть, ну, это редко. У меня есть несколько плейлистов под настрой. Ось, у меня так само. Там может быть и рэп, и джаз, и метал, як не. Ну, класс. А что самое складанае у працы продюсера? Самае складанае – гэта праца з камандай. То бок, творчыя людзі, яны вельмі спецыфічныя, яны могуць пакрыўдзіцца на какую-то просто лухту, какую-то чепуху. Не просто пакрыўдзіцца, яны могуць просто, там, не ведаю, хлопнуць дзвярыма і сказаць: «Всё, я не працую ў гэтым праекце, умоўна, у тебе завтра канцэрт», і там просто... І ты такой, типа, what? Просто психанули. Гэта ты как по міннаму полю ідзеш кожны раз. Творчыя групы – гэта самы складаны такой пласт любых працоўных груп, з якімі ты можаш працаваць. Прадусарскае, менеджерскае жыццё, яно вельмі падобнае на наша ўласнае. Калі я сустракаю кагосьці, гэта можа быць фільмейкер, там, рэжысёр, гэта можа быць спявак, гэта можа быць мастак. І я разумею, што, окей, я як прадусар, як арт-менеджер маю добрую кваліфікацыю, дастаткова энергіі і амбіцый вот у гэтым, вот магу рабіць гэта, то я буду адштурхоўвацца ад людзей, а не ад мэты. То есть, умоўна кажучы, не просто вот хочу вот тут у гэтым амфітэатры забабахаць канцэрт і ўжо просто пад гэта ўсё астатняе падбіраць, а хутчэй наадварот. Напрыклад, вот ёсць Артур, ёсць Мілана, яны класныя, падабаюцца мне як, не ведаю, как творчыя адзінкі ў чымсьці. Я разумею, што мы в адным вайбе, і я буду рухаць праект, я буду развіваць праект згодна вашай інтэрпрэтацыі, таму што гэта нам дае вельмі класную энергію, і 100% тады праект будзе паспяховым. І вельмі важна кайфаваць не толькі ад выніка, а і ад працэса. Потому что калі ты кожны раз спатыкаешься, какие-то те проблемы там и так далее, и вы разом можете праз гэтыя праблемы класна праходзіць, то это супер. А увогуле, ці магчыма артысту, творчаму чалавеку быць аднаму без прадюсера, без аніякай каманды? Ты, як творчая адзінка, вы можете сумяшчаць у сабе прадусера.
Вось, то бок, да, ты можаш быць і сонграйтерам, ты можаш быць і гітарыстам, і спеваком, і ты можаш дизайніць свае афішы, і ты можаш таргеціць свае івенты в інстаграме і дзе заўгодна. Вось, але гэта складана. Гэта, звычайна, гэта перашкаджае табе фокусавацца на тваёй прафесіі. Трэба кожны дзень працаваць над сабой, каб трымаць сябе ў форме. Гэта, я кажу пра гэта як пра спорт. То бок, напрыклад, уявіце сабе, што кожны з вас цяпер, калі вы пачнеце зараз, сёння займацца, то праз год, праз два вы зможаце пець оперу. Окей, гэта будзе, можа быць, не так, як там, не знаю, Маргарыта Ляўчук ці Ілля Сельчукоў спявае, але вы сможаце, потому што гэта тэхнічная форма падачы голаса. І то же самае трэба рабіць з любым чалавекам. То есть фотограф, мастак, рэжысёр, табе трэба глядзець, не знаю, ездзіць на фестывалі, знаёміцца, тусавацца в пэўных колах, пастаянна шліфаваць сваё майстэрства, а вот усю астатнюю арганізацыйную частку у цябе проста па сутнасці няма часу рабіць. І для гэтага ёсць такія людзі, як я. А ўвогуле нармальна, што многія беларусы спяваюць на рускай, ці гэта ўжо на гэтым этапе ўжо адбываецца страта беларускасці? Глядзіце, у мяне няма кэнселінга рускай мовы. Я часта размаўляю з рознымі людзьмі па-руску. І для мяне все окей з рускай мовай. Тут просто вельмі цікавая штука з рускай мовай, што гэта такая ментальна-псіхалагічная пастка. Што як толькі нас засасывает вот эта вот тэма, што мы размаўляем па-руску, мы спажываем контент, то реально, калі паглядзець на контент, які ствараюць даже хорошие русские, то ён увогуле не для нас. Ён не про нас. І вот ведаеце, у чым фішка? Фішка ў тым, што вот Беларусь, вот тут как бы Россия, а тут Польша. І мы как бы разумеем, што у Польшы ёсць багата розных фільмаў, багата рознай музыкі, да? Пры тым, што язык, мова дастаткова блізкая таксама. Але чамусьці вот этот вот уплыў как будто нас затягивает нават праз добрый контент. Что-то, то есть вот, я слухаю песни, там, например, Нойза специально, периодично. И я разумею, что это не наш контекст. Они прикольные, движовые, там есть сенс, как бы отгукается. Але это не наш контент. И я просто до того, что давайте открывать, не знаю, там, каких-то цікавых чэхаў, там, палякаў, там, славакаў, у іх таксама багата ёсць прикольных людзей. Я уже не кажу про англамоўны там контент і творчасць. Трэба мысліць шырэй. То есть просто вот, как бы, знаете, как калі з дрона здымаеш, ты падымаешься, і ты глядзіш, што тут не толькі у тебе вот это ёсць, а ёлкі-палкі, і ў Літве ёсць прикольная музыка, да? Асабліва, калі ты разумееш мову. Вот, вы-то ўжо гэта ведаеце. Так што важна спажываць розны контент на розных мовах, але сапраўды, калі ты чытаеш, нават не ведаю, там, Оруэлла ці Хемінгуэя па-беларуску, ты ўжо глядзіш на гэта па-іншаму. І гэта сапраўды вельмі крута. Што рабіць беларусам, каб пра іх творчасць даведались у іншых краінах? Як несці сваю культуру ў свет і папулярызаваць Беларусь? Асабліва цяпер, калі большая частка артыстаў уязджае за мяжу, і ў краіне адчуваецца такі расійскі ўплыў на розныя сферы, у тым ліку і на культуру. Глядзіце, тут трэба падзяліць пытанне, напэўна, на две часткі. Як вы яго падзялілі. Але першае, увогуле, што ёсць там беларуская культура, потому што, глядзіце, культура — гэта не толькі арт, да? І гэта вельмі важна, потому што культура — гэта, яна ўключае ў сабе, які стыль вопраткі мы выкарыстоўваем, як мы віншуем адзін аднаго з днём народзінаў, як мы жартуем, наша працоўная этыка, там шмат чаго, гэта ўсё культура. То бок, нават як мы адпачываем, гэта таксама культура. А вот арт — гэта ўжо такая вяршыня айсберга, гэта вот карціны, гэта песні, гэта літаратура і гэтак далей. Таму тое, што беларусы былі вымушаны з'ехаць праз тое, каб маглі ствараць беларускі
арт і беларускую культуру са знакам якасці па-за межамі Беларусі, гэта я нават бачу ў гэтым плюс. Бо калі б не з'ехалі, а умоўна там, змірыліся б з гэтым, то жабка б ужо зварылася. То есть, ведаеце, да, прынцып зваренай жабы. Вось. І гэта добра, потому што мы бачым нараджэнне вельмі цікавых творчых праектаў. Мы бачым, што нашы літаратары балуюць, радуюць нас новымі кнігамі, перакладчыкі робяць пераклады і гэтак далей, гэтак далей. То бок культура жыве, і гэта вельмі важна. Другі момант, што рабіць так, каб беларусы больш гэта шанавалі, адказ вельмі просты. Рабіць гэта сэксі. Проста гэта мусіць быць прывабным. Гэта мусіць быць кайфовым, движовым. На этих вот санях патрыятизма ты далеко не уедешь. Вы ствараеце секси-контент, робіце гэта па-беларуску, вы даеце нейкі прыклад гэтага, да? І плюс вельмі важна разумець, што кожны з нас з вами, мы таксама, у пэўным сэнсе амбасадор, там, не знаю, нашай культуры, і тое, як мы сябе паводзім з астатнімі, тусуючыся з літоўцамі, з амерыканцамі, гэта таксама, такой, вот я кажу, што мы как амбасадоры нашай культуры. Калі бярэм больш складаны топік, беларусы унутры Беларусі, гэта сапраўды непроста. Вось, таму што, лічыце, што яны там у концлагеры такім ідэалагічным, а хтосьці і у прамым сэнсе. У турме. І кожны дзень людзей забіраюць там, і адбываецца проста жэсць, трэш і гэтак далей. Што тут зрабіць? Тут зрабіць тое, што, людзі нейкім чынам, з майго досведу, все-таки спажываюць контент, то есть читаюць кнігі, слухаюць музыку і глядзяць штосьці, што робяць беларускія, скажем так, ютуберы, там блогеры, ютуберы і іншыя артысты. І гэта добра, таму што пакуль што все-таки YouTube не забаранілі, як у Кітаі, то как бы быццам бы ты можаш гэта спажываць. І таму, вот, вяртаючыся да замежнай тэмы, мы за мяжой можам штосьці стварыць, но яно должно быць секси, павінна быць прывабным, чтобы там унутры гэта глядзелі. Вось. Але, конечно, на жаль, я бачу такую сітуацыю, што мы пакуль гэту бітву праігрываем. Мы праігрываем гэту бітву, але нічога, будзе на нашай вуліцы свят. Вы сказалі, што каб развівацца у творчасці, каб быць прадзюсерам, гэта як спорт. Так, можа, пойдзем зараз і займемся спортам? Што ж рабіць, пойдзем. Долго я не вытрымаю. Задавайте пытанне. Топ-5 беларускіх выканаўцаў. Так, давай так. Топ-5 беларускіх выканаўцаў з майго прадюсарска-міжнароднага пункту гледжання. Да? Падыходзіць? Все, добра. Пан Сав'ян. Вочы колёр камарэта. Супер Бесса. Прабачце, але ж все-таки ён наш, Макс Корж. Хаця я не слухаю. Асабіста мне вельмі падабаецца, але, конечно, мала хто пра яго ведае, беларускі рэпер Ангст. О, так, я ўжо шмат назваў. Кто там у нас апошні? Молчат дома, нет, как вы сказали. Я знаю. Раней яны назывались D3. Вось, а зараз у Леры Деле іншы праект, такой фанк, соул. Яна жыве ў Берліне, называется Куб. Вот так вот все. Адчувай свое тело, шэры шаль, дыхаць усё лягчэй, лягчэй. В чорным небе
зорко зіхацела. Страху пазіраюць в окно вочы, да святла патрэбны крокі, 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 крокі. Ну ладно, Артур, добра, скажыце, каго з беларускіх выканаўцаў любіць слухаць беларуская моваць і вы ў прыватнасці? Ну, пачнем з Паліны. Нискис, НРМ, Винсент, Лявон Вольскі, Нави, Бенд. Бен. Бенд. Діма Юрмузевич, Абсент. Лера Яскевич. Молчат дома. Ну і все, і хопіць ужо. Ну, Нюрнберг. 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 Олесь, назови топ-5 белорусских YouTube-шоу. Так, які гляджу я, так? Окей, погнали. Значит, «Жыццё Маліна», «Загляне сонца», «Глушилка BBC», гэта праект «Пляцоўка», «Беларускі вайб», маё шоу. Так, і пятае, што-небудзь зараз будзе вельмі нестандартненька. Давайте гэта будзе «Мне таксама не падабаецца». Угу. 5 беларускіх мастакоў, якімі павінны ганарыцца кожны беларус. О, ну, окей. Пачнем з таго, што Марк Шагал, безумоўна. Я магу дадаць, напэўна, сюды Аліну Кіш. І давайте двух якіх-небудзь сучасных я зараз возьму. Адзін гэта будзе Михаил Гулін, а другі... хай будзе Темра. Мастачка Темра. 5 зорок Голливуда с белорусскими корнями. Так, ну что там, Скарлетт Йоханссон, Харрисон Форд, Майкл Дуглас. Хай будзе не з актораў, а проста з індустрыі. Адзін з братоў Майер, які быў у вытокаў заснавання кінакампаніі Метро Голден Майер. А ўвогуле, які фільмы павінен паглядзець кожны беларус? Слухайте, ну, насамрэч, годных, класных фільмаў і беларускіх, і небеларускіх проста да халеры, і ў кожнага будзе свой спіс. Адзінае, што глядзіце кіно рознае, дакументальнае, мастацкае. І я прапаную, што тыя, хто глядзіць нашыя відэа, падзяліліся сваім топ-5 фільмаў у каментарах. Так, што яшчэ? Ёсць яшчэ бліцы? Так. 5 любимых белорусских слов. Погнали. Выксталцоны, ласкотень. Кстати, прикольное сполучение получилось. Гузик, афелок. Каханне. Топ-5 месцаў у Беларусі. Для наведвання. Беларусь такая прыгожая, што немагчыма вызначыць топ-5 месцаў, поэтому напишите ў каментарах ваших топ-5 месцаў, каб усе туды прыехалі і наведалі абавязкова, але я магу сказаць толькі адно, што у мяне ёсць асаблівы такой піетэт да нясвіжскай зямлі, і гэта не абавязкова толькі палац, сам Нясвіж і наваколле, і паркі, і лясы, і вот эти вот пруды просто супер. Але столькі класных месцаў у Беларусі, у якіх можна ездзіць, вандраваць, просто не наглядзецца. Пішыце ў каментарах ваши топ-5. І, мабыць, якая-небудзь парада для пачаткоўцаў? Добра. Тут материться можно? Глядзіце, ўсё насамрэч вельмі проста. Першае. Не баяцца эксперыментаваць проста, быць сабой, ставіць амбітныя мэты і просто ісці наперад. Как бы вот прыслухоўвацца да людзей, але ісці, рабіць, трэніравацца, працаваць. Вот. І яшчэ важны момант, так, працаваць, і яшчэ вельмі важны момант, это перестать до себя д***вацца. Карацей, не трэба занадта крытычна падыходзіць да сябе. То бок, быць упэўненым, шанаваць сябе, паважаць іншых і дапіліваць, дашліфоўваць свой талент, свае скілы. Шануйце беларускую культуру. Размаўляйце по-беларуску. І стварайце класны беларускі контент.